Гісторыя, якая пачалася як дэтэктыў, ператварылася ў адзін з самых балючых скандалаў у беларускім дэмакратычным асяроддзі. Спікерка Каардынацыйнай рады Анжаліка Мельнікава знікла летась 26 лютага. Разам з дзецьмі яна афіцыйна вылецела ў Лондан. Але сапраўдны маршрут пралягаў праз Шры-Ланку ў Дубай. Менавіта ў Эміратах след палітыка канчаткова губляецца. 13 сакавіка з яе аккаунта спампавалі дакументы Каардынацыйнай рады. Знікненне супала з фінансавымі аперацыямі. Паводле кіберпартызанаў, 24 сакавіка летась з рахунку фонду «Беларусь Ліберці» зніклі 150 тысяч долараў. Грошы, якія прызначаліся на працу Каардынацыйнай рады, былі выведзеныя праз асабісты рахунак Мельнікавай на літоўскую крыптабіржу. Хто стаяў за спінай Мельнікавай? Расследавальнікі выкрылі асобу яе каханка. Ім апынуўся 32-гадовы Алексей Лабеев, кадравы супрацоўнік вайсковай контрвыведкі КДБ, які прафесійна вывучаў пікап і тэхнікі маніпуляцыі. Кіберпартызаны высветлілі, падчас адпачынку на выспе Мельнікаву і яе маці суправаджала цэлая група сілавікоў. Гэта выглядала не як адпачынак закаханых, а як шматслойная аперацыя па эвакуацыі агента і каштоўнага архіву. Цяпер эксперты пытаюцца, як Мельнікава прайшла праверку бяспекі. Высветлілася, што яшчэ ў 2022 яна праваліла першы тэст на паліграфіі ў байпол. Расплакалася і ўцякла. З другой спробы яе прынялі, паверыўшы ў прыватныя праблемы. Былая маёр польскай контрвыведкі Анна Грабоўска-Сівец лічыць, што Мельнікава была завербаваная яшчэ ў Беларусі. Паводле яе версіі, нават былы муж Анжалікі мог служыць сувязным. Сёння за любую інфармацыю пра лёс Мельнікавай абяцаная ўзнагарода ў 10 тысяч еўра. Алексей Лявончык, кіраўнік Байсол, пацвярджае, яму рэгулярна дасылаюць відэа з нібыта жывой Анжалікай. Але ўсё гэта альбо трохсекундныя фэйкі, альбо монтаж, які немагчыма верыфікаваць. Гісторыя з Анжалікай Мельнікавай не адзіны, верагодна, шпіёнскі кейс. Напярэдадні ва ўкраіне ўскрылі агентку КДБ пад выглядам журналісткі Інну Кардаш. Яшчэ раней раскрылі агентку онліфаншчыцу, што здымалася ў пікантных відэо, Дар'ю Астапенка, што збірала інфармацыю пра беларускія арганізацыі і дэмакратычныя сілы ў Польшчы. На Zoom-сувязі з нашай студыі Александр Фрыдман, палітычны аналітык. Вітаем вас, спадар Александр. Добрая раніца, вітаю. Добрая раніца, спадар Александр. Ну і вось цікава вельмі, ці вы самі за гэты год вырашылі неяк для сябе. Дык все-таки Анжаліка Мельнікава, яна мядовая пастка, ці яна ахвяра такой пасткі? Увогуле, нейкае ёсць у вас уласнае меркаванне на гэты конт? Ну, конечно, цяжка адказаць на гэтае пытанне. Можна толькі ўзяць, паспрабаваць тое, што вядома, якія былі публікацыі, і паспрабаваць ўсё ж таки даць нейкі адказ, но канчатковым ён не будзе, бо мы па-ранейшаму ж не ведаем яе лёс, як склаўся яе лёс, дзе яна знаходзіцца, ці ўвогуле яна ў жывых. Ну, на падставе ўсяго таго, што я ведаю, што я чытаў пра гэтую справу, мне ўсё ж больш таки падаецца, што яна стала ахвярай гэтай так званай мядовай пасткі. А вось скажыце, калі ласка, падабенства з нядаўнім кейсам выкрыты ва ўкраіне быццам бы журналісткі, а таксама агенткі КДБ Інны Кардаш, і не было недахопу ў грошах і сустрэчы з куратарамі за мяжой. Што агульнага ў гэтых кейсах? Агульнае тое, што беларускі КДБ выкарыстоўвае вось гэты метад мядовай пасткі, прычым ён класічны, я б нават сказаў пра спецслужбы, ён не арыгінальны ў тым сэнсе, што гэта не нейкае вынаходніцтва савецкіх спецслужбаў, па традыцыям якіх дзейнічаюць іх сённяшнія беларускія наступнікі, але гэтыя два кейсы, яны хутчэй паказваюць, што гэта па-ранейшаму працуе, гэта ўсё досыць банальна, гэта гульня на пачуццях, і яна спрацоўвае, і мне падаецца, паколькі яна спрацоўвае, то і гэтым метадам будуць і надалей карыстацца беларускія спецслужбы. Спадар Александр, а давайте вось трошки патлумачым нашим гледачам, а то мы так з вами мядовая пастка, як быццам бы ўсе разумеюць, пра што гэта. Што гэта ўвогуле за такая метода, што называюць мядовай пасткай? І самае галоўнае, напэўна, для нас нават важней, чым проста даць азначэнне, па якіх прычынах людзі становяцца мядовымі пасткамі?
Медовая Пасха – гэта пытанне рамантычных стасункаў. Хутчэй за ўсё трапляюць у гэтыя рамантычныя стасункі людзі, якія, я маю на ўвазе, каб гэта маглі спецслужбы выкарыстоўваць. Гэта людзі, якія, напрыклад, знаходзяцца ў адносінах і трапляюць у медовыя Пасхі, пачынаюць новыя адносіны. Гэта свайго кшталту кампрамат, з дапамогай якога можна знішчыць тыя стасункі, тыя адносіны, іх рэпутацыю гэтых людзей. Гэта спробы атрымаць тое, чаго чалавек не хоча, каб у публічным прасторы пра гэта ведалі. Напрыклад, сексуальная арыентацыя, калі гаворка ідзе пра нейкія аднаполыя стасункі. Напрыклад, такога кшталту рэчы таксама працуюць класічна. Вось, хто трапляе? Ну, трапляюць тыя людзі, якія у пошуку новых эмоцый, у пошуку новага чагосьці, там, незадаволеныя сваім прыватным жыццём, напрыклад, альбо якім проста падабаецца, што на іх звярнулі ўвагу. Тут нейкая такая незадаволенасць, яна ж павінна быць, альбо чалавек проста знаходзіцца ў пошуку нейкіх новых эмоцый. Пачынаецца гэта ўсё на ўзроўні рамантыкі, звычайна, завязваюцца стасункі, здабываецца адпаведны кампраметыруючы матэрыял, потым ён выкарыстоўваецца, альбо пачынаецца шантаж. Гэта так вось прыкладна працуе. Там магчымы розныя варыянты, але галоўная ідэя гэта завязаць рамантычныя стасункі і выкарыстаць іх потым для адпаведнай працы спецслужбаў. Згадаўся мне кейс Дар'і Астапенкі, которая была вось якраз гэтай мядовай, патрапіла ў гэту мядовую лавушку, але яна была порна-акторкай і вядома, чым яе можна было шантажаваць. Але вось мяне цікавіць таксама і другі бок медаля, як людзі цікава прыходзяць у службу вось гэту, таму што спецслужбіст, который становіцца медовай Паскай, это што, за грошы ён ідзе, ці за жаданне паслужыць вось так радзіме, як думаеце? Тут можа быць зусім розная матывацыя. Па-першае, гэта ёсць шэраг спецслужбоўцаў, якім гэта проста падабаецца, якія жадаюць выкарыстаць нейкія свае аптычныя перавагі, бо ўсё, што тычыцца прыгажосці, гэта ж досыць так суб'ектыўна, і ацэніць аб'ектыўна гэта досыць цяжка, калі, напрыклад, нейкі агент, альбо агентку, у яго няшмат магчымасцяў пайсці далей па службовай лесніцы, дзякуючы сваім інтэлектуальным здольнасцям, можна выкарыстаць і іншае. Наколькі гэта людзі ідэйныя альбо людзі апартуністы, пытанне рознае. Ёсць, канешне, ідэйныя, якія ідуць і працуюць такім чынам, якія гатовыя на ўсё. Ёсць тыя, хто проста выконваюць загады. Класічны прыклад гэтых мядовых пастак – гэта гісторыя Германскай дэмакратычнай рэспублікі з так званымі агентамі Ромео, якія знешняя разведка Германскай дэмакратычнай рэспублікі засылала ў заходнюю Германію. Гэта былі звычайна былыя спартоўцы, такія, прычым лёгкая атлетыка і іншыя такія віды спорту, атлетычныя, як звычайна атлетычныя маладыя мужчыны, якіх накіроўвалі ў заходнюю Германію, і іх мэты былі, напрыклад, сакратаркі ў розных ведомствах. Звычайна жанчыны з неўладкаваным прыватным жыццём, назовем гэта так, альбо ў пошуку, альбо проста якія не знайшлі і не шукаюць. І вось такі агент, ён выходзіў на такую жанчыну, бачыў яе слабыя месцы, ён быў падрыхтаваны, пачынаў яе апрацоўваць, і праз нейкі час, калі ў яго ўсё атрымлівалася, ён праз гэтую сакратарку, якой былі магчымасці працаваць з нейкімі сакрэтнымі, паўсакрэтнымі іншымі дакументамі, ён, апрацоўваючы яе, таксама атрымліваў гэтую магчымасць, і адпаведныя дакументы паступалі ў ГДР. Гэты абсалютна амаральны, канешне, прыклад, ён працаваў. ГДР такім чынам атрымала велізарную колькасць вельмі важнай для сябе інфармацыі. А вось як сысці з такой працы? Уцякаюць, ці іх вывозяць агентаў? А вось тая ж Мельнікава, ці можа быць так, што яна таксама была на кручку, і што яна агент, который сарваўся, ці быў на мяжы зрыву, і яе проста вывелі з гульні?
Ну тут усё зноў жа магчыма, паколькі мы можам толькі выстрайваць нейкія тэарэтычныя канцэпты, бо як там было на самой справе, мы не ведаем. Вось ёсць вядома, дзе яна была, вядома, з кім у яе былі стасункі. А што гэта было насамрэч? Гэта былі адносіны, сапраўдныя адносіны, можа гэта было сапраўднае каханне з абодвух бакоў. Магчыма, гэта была толькі гульня з аднаго боку. Як там усё склалася, дзе яна ўрэшце рэшт апынулася. Усё гэтае пытанне адкрытае. Магчыма, ўсё куды прасцей, бо тая інфармацыя, якая трапляе ў публічную прастору, яна складвае ўражванне нейкай мядовай пасткі. Магчыма, нейкай мядовай пасткі там ніколі і не было, што гэта ўсё была гульня, і чалавек быў насамрэч завербаваны беларускімі спецслужбамі. Ну, такі варыянт таксама адкідаць нельга. Як сысці з гэтага? Ну, сысці з спецслужбаў і ўвогуле з такіх гульняў вельмі цяжка. Калі ты ўжо становішся часткай гэтай гульні, то нейкай суб'ектнасці амаль ужо няма. Тыя людзі, якія планавалі аперацыю, якія гэтую вядуць, яны ўрэшце рэшце вырашаюць, ці застаецца агент, ці будзе ён патрапіць, ці будзе ён эвакуяваны, наколькі ён важны, гэты агент, каб увогуле спрабаваць нешта з ім зрабіць. А можа гэта такая, ну так бы мовіць, аднаразовая гісторыя. Зрабілі, атрымалі інфармацыю, ўсё кінулі. Калі ўзяць канкрэтны прыклад Германскай дэмакратычнай рэспублікі, які я узгадаў, ГТР клапацілася пра тое, каб гэтыя агенты, якіх яны засылалі, так званыя агенты Рамео, каб іх вярнуць. Бо ўсё ж такі гэта людзі, якія атрымалі адпаведную падрыхтоўку. Яны хацелі іх выкарыстоўваць у іншых кантэкстах. Ну а тыя жанчыны, якія ў выніку сталі працаваць на агентаў Рамео, ну яны фактычна не цікавілі. Нейкая сакратарка зрабіла сваю справу, перадала інфармацыю, усё, цікавасці больш да яе няма і адпаведна няма цікавасці да яе лёсу. Спадар Александр, я вось вспоминаю два вельмі важныя мерапрыемствы якія адбыліся перад тым, як знікла Анжэліка Мельнікава. Першае гэта былі слуханні ў каардынацыйнай радзе, скажем так, па справе Александра Лукашэнкі, дзе нашы апазіцыйныя сілы выставлялі пэўныя абвінавачанні беларускаму дыктатару. І там Анжэліка Мельнікава была адна з тых, хто вельмі так сур'ёзна, рэзка і вельмі крытычна выказваўся ў адрас Александра Лукашэнкі. А потым была вось гэта мерапрыемства у дзень там ці непасрэдна перад днём выбараў у Беларусі, дзе Анжэліка Мельнікава спявала песню, і яна падавала такія сігналы, што яна вельмі хоча быць у гэты дзень не тут, казала яна, вось сярод сваіх сяброў, там, аднакласнікаў былых, на сустрэчы аднакласнікаў у Нясвіжы. І мне тады падалося гэта нейкім такім трошкі дысанансам, ці што. Гэта так, это мой асабісты каментарый, на яго не трэба адказваць. Але вось пытанне ў чым? Тут Анжэліка ці агентка, не агентка, але вось навошта ўвогуле беларускія ўлады, яны падсоджваюць сваіх шпікоў у асяродак беларускай эміграцыі, як думаеце? Ну, гэта зноў жа традыцыйная справа. Яны ўспрымаюць беларускія дэмакратычныя сілы, увогуле беларускую эміграцыю як пагрозу. Таму яны працуюць вельмі актыўна ў гэтых асяродках. У іх у пэўным сэнсе гэта новы вопыт, але ж не сам ужо такі новы, але вось на такім узроўні, канешне, новы. Бо тая ж беларуская эміграцыя, а і украінская эміграцыя, і іншыя эміграцыі з краінаў былога Савецкага Саюза, я маю на ўвазе тады яшчэ не было, пасля другой сусветнай вайны, людзі, якія аселі за мяжой і займаліся палітычнай працай, яны былі цікавыя для савецкіх спецслужбаў. Яны працавалі ў беларускіх асяродках, яны працавалі ва ўкраінскіх асяродках. Ну тады гэтыя асяродкі не былі, па-першае, такімі вялікімі і былі куды менш уплывовымі, чым тое, што назіраецца сёння. І сёння ў нас таксама зусім іншыя магчымасці для камунікацыі, магчымасці для ўплыву. Дык вось, зараз яны працуюць у гэтым асяродку. Таксама, як кубінскія спецслужбы, напрыклад, імкнуцца працаваць сярод кубінскіх эмігрантаў у Злучаных Штатаў у Маямі. Як іранскія спецслужбы імкнуцца працаваць сярод іранскіх эмігрантаў, якія знаходзяцца за мяжой. Навошта яны гэта робяць? Каб мець уяўленне, перш за ўсё, пра тое, што адбываецца. І выглядае так, што ў іх гэта атрымліваецца, бо для таго, каб атрымаць уяўленне, не трэба вялікай колькасці. Агент, які працуе як
якасна, ён можа замяніць, не ведаю, десятак альбо сотню просто агентаў, якія працуюць неякасна і дрэнна збіраюць інфармацыю. То бок у тых агентаў, якія пастаўляюць ім інфармацыю, іх хапае і уяўленне ў іх ёсць. Ну акрамя таго, каб мець уяўленне, трэба працаваць над тым, каб гэтыя дэмакратычныя сілы разлажыць. То бок розныя канфлікты, каб з'яўляліся, канфлікты, сваркі, іншае. І вось гэта і ёсць, гэта праца з мэтай паслаблення ўплыву. І гэта яны робяць, яны гэта працягваюць ужо гэтыя 5 гадоў. То бок тут ёсць пэўны дысананс паміж беларускай дзяржаўнай прапагандай, якая сцвярджае, што тыя так званыя беглыя ніячога не вартыя, не маюць ніякага ўплыву, а з другога боку беларускія спецслужбы, для якіх праца ў гэтым асяродку, напэўна, з'яўляецца галоўнай задачай на дадзены момант па-ранейшаму. Так што ж, можа дайце нам якийсь лайфхак для віпаў, як адрозніць каханне ад мядовай пасткі, і які прыкметы сёння, што чалавек агент? Я думаю, што гэта досыць і цяжка, і досыць проста адказаць на гэтае пытанне. Цяжка, таму што гэта пачуцці. Калі гаворка ідзе пра пачуцці, кантраляваць пачуцці, гэта вельмі цяжка. Нават тыя людзі, якія кажуць, што яны заўсёды ў стане кантраляваць сябе і заставацца з крытычным мысленнем, ну гэта часта проста тое, што яны жадаюць сказаць. Вось, так што гэта з аднаго боку. Ну а парада, якую можна даць, яна адзіная: заставайцеся крытычнымі, задавайце пытанні, чаму нешта адбываецца, імкніцеся разглядаць кантэкст, імкніцеся глядзець як мага углыб, і па магчымасці ўсё ж такі дзейнічаць, кіруючыся сваімі думкамі, а не сваімі пачуццямі. Гэта можа мець карысць, асабліва ў такіх выпадках. І не трэба проста дадумаць пра тое, што вось гэта былі выпадкі. Не, тое, што мы зараз пабачылі апошнім часам, гэта не выпадковасці, гэта сістэма. Так што я думаю, што такіх гісторый яшчэ можа быць досыць багата. Дзякуй вялікі, спадар Александр. З намі на Zoom-сувязі быў Александр Фрыдман, палітычны аналітык.